годзе мы адзначаем 75 год вялікай перамогі. Пра вялікую айчынную вайну напісана шмат твораў. І я люблю чытаць гэтыя кнігі. І мне вельмі спадабалася аповесць Васіля Быкова «Альпійская балада». Гэта аповесць пра лёс двух чалавек, Івана і Джулію. У мірны час яны, магчыма бы, і не сустрэліся, таму што паміж імі вялікая пропасць. Іван сын, просты сын з Беларусі, а Джулія з багатай, адукаванай сям'і з Італіі. І вось у час Вялікай айчыннай вайны яны папалі ў нямецкі канцлагер і адтуль збеглі. І на працягу 3 дней у іх зарадзілася каханне, але ім прыйшлося прайти праз цяжкія выпрабаванні. Гэта уцякаць ад нямецкіх карнікаў, якія за імі гналіся, спытаць голад, холад у пустыні Альпійскіх гор. І вось Іван быў гатовы аддаць за Джулію сваё жыццё. Яна сваё каханне пранясла, як і ён, праз усё жыццё. І вось, калі вярнулася на сваю радзіму, адправіла аднавяскоўцам Івана ліст падзякі. І там былі вось такія словы. Мне пришлось разделить с ним последние 3 дня его жизни. 3 огромных, как вечность, дня любви, познания и счастья. Поэтому я запрашаю вас читать книги про Великую айчынную войну, асабліва моладзь, бо гэта наша гісторыя, про гэта трэба помніць, ведаць, бо дзякуючы людзям, якія змагаліся ў гады Вялікай айчыннай вайны, мы сёння живем под мирным небом, можем працаваць, вучыцца, атрымліваць адукацыю.